Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашукі, і мы распачынаем наш эфірны дзень, абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі. Перш чым мы звернемся да нашага першага госця сённяшняга, я хацеў бы нагадаць яшчэ раз, подписывайтеся на YouTube каналы Еўрарадыё, наш новый YouTube канал Навокал, ставьте свае падабайкі, націскайце на званочак і расшэрвайце, калі для вас гэта бяспечна. Ну і безумоўна задавайте пытанні свае у нашай каментатарскай. Калі ёсць у вас такое жаданне і магчымасць, можете падтрымаць нашу працу, адпаведная функцыя таксама прадугледжаная. Ну што ж, сёння першы у нас, праўда, не ў студыі, але ў эфіры са Страсбурга, з Рады Еўропы далучаецца дарадца Святланы Ціхановскай у юрыдычных пытаннях Леонид Морозов. Добрый день, спадар Леонид. Добрый день, Дмитрий, добрый. Давайте мы вось з гэтага і пачнем. У вас, ведаеце, так з намёкам вісіць за спиной баннер Рады Еўропы. Что вы там робіце? З якімі пытаннямі вы туды прыехалі? Дякую вялікі за пытанне, за запрашэнне. Мы зараз знаходзімся в Страсбурге дэмакратычнымі сіламі. Я таксама прадстаўляю офіс Святланы Ціхановскай. Сёння сканчваецца серыя трэнінгу, якая была год па антыдыскрымінацыі і па роўнасці. І сёння якраз таки будзе некалькі камісараў і некалькі асоб, якія азначальваюць Раду Еўропы, які будзе прэзентаваць такі званы план, што мы будзем далей рабіць у новай Беларусі. Насамрэч гэта будзе дакумент, які прапісвае, як структурам сябе весці, якія палітыкі прымаць у сваіх арганізацыях. Мне падаецца, то, што ўжо робіцца. То, что робится, например, офис Тихановской, уже доречно, у нас есть дискриминационная политика, и тут серия тренингов больше для НДА белорусских, и так само для правооборонцев. Я одначе тут унесок белорусского хельского комитета, який з'являється галоўным правоабаронцам НДА, які тут прадстаўляе якраз таки так само беларусаў. Можна сказаць, такі заклад на будучыню, як беларускія арганізацыі будуць працаваць у стандартах Рады Еўропы. Ну, про заклады на будучыню мы таксама паговорым, і мяне цікавіць, безумоўна, праект закона, там, так званага закона аб люстрацыі, і вы як чалавек, як юрыст, я думаю, што добра вельмі гэтую тэму абазнаная, але перш за ўсё я хацеў бы да вас звярнуцца по самому актуальнаму пытанню, гэта палітвязні, таму што акурат таки зараз вырашаецца пытанне з легалізацыяй тых палітвязняў з апошняй групы, якія былі прымусова вывезеныя з Беларусі. Дарэчы, вы вот гэты тэрмін дэпартацыя прымаеце ці не? Так, мне падаецца, менавіта так трэба ўжываць, таму што это не было вольным выборам ці свабодным выборам усіх людзей, якія з'ехалі, якіх прамыслова вымусілі з'ехаць у Літву, у іх не было шанса застацца ў Беларусі. А як мы ведаем па інтэрв'ю, таксама з Еўрарадыё, многія з іх кажуць, што мы хацелі б застацца ў Беларусі. Ну і шчыра кажучы, у некаторых тэрміны вось заканчиваўся. І безумоўна ўсе хацелі паехаць дадому, але як бачым, рэжым не вельмі это жадае. Ну і апынуліся людзі ў сітуацыі, ну нават у такой вось вымушанай, калі ўжо за мяжой, ну то за мяжой, але ўсё ж такі пры розных складанасцях, калі ты вымушаны з'язджаць, ты ўсё-таки пры магчымасці прадумваеш, куды б ты хацеў па выніку патрапіць, дзе ў цябе альбо сваякі, альбо праца, альбо яшчэ што-небудзь. У дадзеным выпадку ўсіх вывезілі, не пытаючыся, ну ці такая толькі магчымасць ці дамоўленасць была у Літву, і ўсё. І людзі мала таго, што без пашпартоў, і зараз вырашаецца пытанне, у кагосьці, магчыма, праца ёсць у Польшчы, ну скажем, тыя ж самыя былыя белсатаўцы, у кагосьці ў той жа Польшчы сваякі, у кагосьці у іншай краіне, але ўсе, наколькі я разумею, аўтаматычна трапляюць пад дзеянне дублінскага рэгламенту. Вось першая краіна уезду, краіна свабодная і бяспечная, і адпаведна яна нясе за цябе адказнасць. І што далей? Вот як рабіць і як быць тым людзям? Я размаўляў са сваім добрым сябрам, можна сказаць так, які таксама ў гэтай групе палітвязняў вызвалены, і ён мне сказаў, што ён марыць ўсё ж таки паехаць па выніку у Польшчу, у Беласток, дзе ў яго ёсць і сваякі, і праца. Але вот у гэтай сітуацыі як будзе развівацца сітуацыя і ці ёсць магчымасць людзям дапамагчы?
Вельмі цяжкае добрае пытанне, паспрабую растлумачыць, можа быць, крыху. І Зміцер, калі магчыма, я б адзін крок назад зрабіў і казаў пра 52 чалавек, якіх дэпартавалі, і з іх толькі 38-37, на жаль, Мікала Стачкевіча лёс мы дагэтуль не ведаем, так? А большасць з іх, безумоўна, было без пашпартоў. Гэта не ўсе, але большасць. На зараз мы ведаем, што з іх амаль 18-16 асоб, якія не маюць пашпарты. Некаторым парвалі старонкі, некаторым парвалі не ўсе старонкі. Даволі цікава была, калі яны пачалі праходзіць легалізацыю ў Літве, толькі тады знайшлі, што адна старонка вырвана і робіць паспарт несапраўдным. Гэта насамрэч так. Што тычыцца легалізацыі? Безумоўна, першая бяспечная краіна гэта Літва. І тут трэба казаць словы падзякі МЗС літоўскаму і праваабаронцам Freedom House літоўскаму, якія робяць вялікую справу і адразу дапамагаюць з дакументамі. Зараз гэта ўсе людзі знаходзяцца ці ў працэсе, ці ўжо атрымалі гэтыя дакументы. Зразумела, што ў еўрапейскім звязе, у якім мы жывем, тут усё сур'ёзна з легалізацыяй і дакументы трэба рыхтаваць адразу. І, безумоўна, вы таксама правы пра дублінскае пагадненне. Наступны крок. Самай складанасцю, или вельмі цяжка зразумець у першыя дні, куды людзі жадаюць. Амаль што немагчыма запытаць іх, што вы жадаеце, куды вы паехаць. Зараз мы ведаем, што амаль палова з гэтых людзей хочуць не толькі ў Польшу, калі быць справядлівым, і іншыя краіны Еўразвязу таксама, і не толькі Еўразвязу. Это такая складаная комплексная праца, з якой мы, безумоўна, як офіс робім гэту працу. І тут, калі мы берем, напрыклад, Літву і Польшу, праца ідзе з двух бакоў. Першае, это мы просім наших калег, хто жыве ў Польшы, складці такі ліст рэкамендацый да польскай дзяржавы, а што тычыцца літоўскай, мы ўжо зрабілі. Мы ўжо зрабілі, я таксама асабіста адсылаў мінімум 10 рэкамендацый, і ў тым ліку пра Дублін. Таму што калі адчыніць дублінскае пагадненне, безумоўна, яно работае даволі сур'ёзна, але ў дублінскім пагадненні, на наш погляд, ёсць магчымасці, калі іншая краіна забярэць гэту ахову над гэтымі людзьмі. Тут трэба растлумачыць, чаму ім патрэбна ехаць у тую ці іншую краіну. Некаторыя хочуць, я кажу, не толькі ў Польшу, і трэба мець аргументы, напрыклад, сваякі ці родныя людзі, ці працы знаходзяцца ў гэтым месцы, і тады ім, конечно же, мы падрыхтуем ад офіса дакументы і паспрабуем лабіваць, каб яны пераехалі ў Польшу. Але это, конечно, выглядае на словах все так проста, таму што некаторыя з родных яшчэ не маюць, напрыклад, Польшы, якія знаходзяцца ў іншых краінах, і трэба дачакацца. Некаторых няма сувязі ці ўвогуле дакументу, некаторых няма працы. І тут, конечно же, любая краіна еўрапейская будзе пільна за гэтым сачыць, і каб усе дакументы падыходзілі. І вось тут якраз такі, мне падаецца, місія дэмакратычных сілаў. Ніхто больш это не можа зрабіць так якасна, сесці і зрабіць, што мы ўжо пачалі насамрэч, і размаўляць з Літвой і Польшай, і абгрунтоўваць, што у людзей ёсць такая магчымасць, яны будуць працаваць у гэтай краіне, ці застацца ў Літве, ці застацца таксама ў Літве і далей працаваць. Гэта складаны момант, з якім мы працуем. Гэта, на жаль, не новая, не навіна, мы проста атрымалі за вялікую колькасць людзей, беларусаў, якія адначасова з'ехалі. Але такі дублінскае пагадненне, яно было раней, наколькі я ведаю, мае калегі з Цэнтра беларускай салідарнасці таксама некаторым дапамагаюць. І дзе мы можам, насамрэч, мы такое робім. Я ведаю як мінімум 1 ці 2 выпадка. Мне падаецца, гэты госць, я не буду зараз казаць публічна, калі ён пагодзіцца, я парэкамендую ему прыйсці да Еўрараду і распавесці, як ён атрымаў. І якраз такі Дублін у яго выпадку не спрацаваў, ён зараз жыве ў Польшы. Таксама суправаджальныя пісьма рабілі мы падтрымкі і так і далей. Гэта праца, яна ідзе, і на жаль, патрабуе часу, але як мы ўсе разумеем, мы зараз не жывем часу, дзе мы можам за адзін дзень штосьці перарабіць і штосьці якасці дапамагчы. Это комплексная праца. Зразумела, што легалізацыя. Пасля людзям трэба жыць. Мы бачым, што Байсол уже выплаціў першыя грошы гэтым людзям. Мы таксама працуем над міжнародным гуманітарным фондам і просім іншыя краіны, так сказаць, мець у разліку, колькі людзей можа быць наступным разам, і калі іх дэпартуюць таксама, колькі для этого будуць патрэбна грошы. Карацей, праца ідзе, і насамрэч, мне падаецца, мы побачым вынікі, але, як я кажу, трэба крыху пачакаць.
тут сапраўды вы закранули вельмі шмат пытанняў. Давайте вось по, может быть, першых кроках. Справа ў тым, что фактычна там праз пару дзён, можа я памыляюся, можа гэта быў не Франак Вячорка, ну а прогучалі такія словы, что нібыта ёсць палітычная дамоўленасць про тое, что вось палітвязні, якія вывезеныя былі ў апошняй групе, тыя 31 чалавек, хто пожадае, той зможа пераехаць у іншую краіну. Гучала яно так, не гучала, але розгалас пайшоў, і некаторыя палітвязні мне уже писали і тэлефанавалі і казалі, ну тут же ж вот уже сказали, что палітычнае рашэнне ёсць, і таму мы тут зараз вырашым самыя першыя неабходныя праблемы і поедем у Польшу. Калі вот так вот чалавек возьме, как бы не зразумеўшы, не паслухаўшы, вот схапіўшы что-то вось гэтым вухам, вось гэта абяцанне, гучала яно ці не гучала, але віруе і прыедзе ў Польшу. Пад што ён трапіць? Ён якраз таки трапіць пад гэты Дублін, і калі мы кажам про палітычнае і юрыдычнае рашэнне, палітычнае рашэнне можа быць прынята. Так, напрыклад, мы каментавалі пару тыдняў таму назад, што гуманітарныя візы ў Нямецчыне аднавілі сваю працу і будуць таксама выдавацца, да, для беларусаў. Палітычнае рашэнне, безумоўна, як казаў Франак, і можа быць прынята і ці прынята. Але наступны крок — это юрыдычнае. Калі яны будуць перасякаць межу Польшчы з Літвой, там будуць памежнікі, запытаюцца, на якіх падставах. І тут якраз таки спрацуе Дублін, про які мы ўсе кажам. Каб эти падставы з'явіліся, ці былі дакументы, все гэта юрыдычна трэба падрыхтаваць. Якраз таки мы над гэтым працуем. Мы былі падрыхтаваныя, безумоўна, уведалі, што складзецца такая сітуацыя. Але яшчэ раз кажу, даволі цяжка, потому што ў той час, калі звальнялі, дэпартавалі людзей, быў вільны, калі ты размаўляеш з многімі, ты не можаш так хутка атрымаць адказ, чаго не хочуць. Ты не маеш ніякага права, ні маральна, ні юрыдычна, не ведаю чого яшчэ, запытаць іх, поедзеш ты ў Польшу, ці поедзеш ты ў Норвегію, ці што іншае. І зараз толькі мы як пачулі, і калі яны крыху адышлі праз пару дзён, безумоўна, яны знайшлі сваіх сяброў, родных, якія ім парэкамендавалі ў тую ці іншую краіну праехаць. Тут справа ў тым, што абсалютна мы працуем в офісе юрыдычнай каманды, ім абсалютна такім чынам, каб дапамагчы людзей, потому што яны ўжо былі ў стрэсе. Безумоўна, они адсядзелі шматлікія тэрміны ў беларускіх турмаў, і трэба дапамагчы, мы ідзем максімум насустрач. Але мы жывем, я кажу, у бюрократычных краінах, у Еўрапейскім Звязе, дзе закон все ж таки працуюць. І мы, безумоўна, павінны яго паважаць і зрабіць все, каб все было згодна еўрапейскаму заканадаўству. Таксама Дубліну. Таксама вось у мяне пыталіся, я абяцаў, што перанакірую гэта пытанне чалавеку, які, ну, прынамсі больш за мяне разумее ў гэтай сітуацыі. Людзі, якія зараз займаюцца легалізацыяй, ну, тыя ж самыя вот палітвязні з апошняй групай, яны кажуць про тое, што я планую ўсё ж таки паехаць, але я разумею, што мне трэба зараз займацца пытаннямі легалізацыі, дакументаў і гэтак далей. Але з улікам таго, што я планую ўсё ж таки паехаць, што мне лепей атрымліваць, якую легалізацыю, атрымліваць гуманітарную там ВНЖ на падставе там гуманітарнай візы, падавацца на абарону, ці яшчэ якія варыянты. Вот менавіта з улікам таго, што не плануе заставацца ў Літве. Што вы параеце, які шлях? Як я ўжо казаў, нашы партнеры з Freedom House літоўскай, з МЗС, яны таксама кожнаму чалавеку прапануюць па кейсу. Таму што мы зараз канкрэтна аднаго чалавека бяром, напрыклад, такі вы кажаце, а пасля гэта наступаюць іншыя. Гэта, напрыклад, яго муж ці жонка, яго дзеці, і куды яны плануюць. Дзе школа, дзе вучоба, дзе праца, напрыклад. Это таксама будзе дадатковае пытанне. І справа, напрыклад, літоўская, калі ў Вільнюсе это праходзіць, людзям сапраўды прапануюць атрымаць гуманітарны ВНЖ ці візу, і гэтым таксама займаецца Freedom House і краіна для жыцця, таму што мы на сувязі, напрыклад, з Волей Зазулінскай, прадстаўніцай сацыяльнай палітыкі, і са ўсімі гэтымі людзьмі мы безумоўна ў кантакце. Справа ў тым, што по еўрапейскаму заканадаўству людзі не маюць права без дакументаў. Як мы бачылі, это аркушы А4, так, на каляровай паперы з фотаздымкам, і не разумею чаму. Ужо, наколькі я памятаю дату, ўжо не сапраўдная. Таму ім патрэбна як мінімум якая-небудзь ахоўная віза ці што іншае. Ну, напрыклад, таямніцу крыху таксама прыячыню, што мы звярталіся з прапановай, каб можна было атрымаць польскую візу ў Літве.
Ну, это, безумоўна, это патрэбна юрыдычная падтрымка і палітычная падтрымка, калі людзі захочуць туды паехаць. Але першы крок, конечно, дакументы. І тут чалавек павінен зразумець. І далей мы ведаем, і ўжо, як я казаў пра краіну для жыцця, мы ведаем арганізацыі, якія дапамагаюць, напрыклад, з жыллём у Вільні. Так, жыллём, з харчаваннем, з медыцынскай дапамогай і з чым іншым. Зараз такі ж працэс пачынаецца і ў Польшы. Такая падрыхтоўка да масавага вызвалення можа быць, калі яно адбудзецца, чтобы они таксама жылі. Мне падаецца, першае, это, конечно же, прыслухоўвацца до людзей у тым самым, напрыклад, да краіны жыцця, якая знаходзіцца ў Вільні, і по кожнаму канкрэтнаму кейсу запытваць. Таму што, вот, я кажу, я ў гэтых таксама ў кейсах, як працуеш з імі, і не толькі ў Польшы, там, Гішпанія, Партугалія, ці Злучаныя Штаты Амерыкі, ці зараз. По кожнаму кейсу трэба разбірацца, што ў іх ёсць, якія дакументы. Хтосьці хоча вучыцца. Таму што, напрыклад, я, конечно, могу даць параду, але это парада пра краіну. Як ён далей будзе жыць, невядома. То калі б я ведаў, што мы праз год вернемся ў Беларусь, безумоўна, я б казаў, ехаць туды, таму што, год, можам пратрымацца і далей паедзем. Але пасля ўзнікаюць, што ён там будзе рабіць. Так што у нас ёсць падтрымка і ў іншых краінах, умоўна палітычная, куды людзі могуць паехаць. Але тады ўзнікаюць пытанні пра мову. Ці ведаеце, напрыклад, нямецкую, французскую мову, і далей, як вы будзеце жыць у грамадстве і шмат чого далей. Мне падаецца, больш за экспертаў, чым літоўскі Freedom House і краіна для жыцця ў Літве, вы не знойдзеце. Таксама, безумоўна, што мы офісам дапамагаем чынам. Кейс by кейс, тут так не адкажаш, на жаль. Леонид, вы вось такую фразу сказали, что кожны павінен вырашыць для сябе, які ён хоча ўсё ж таки шлях, што яму лепей, што пасуе. Разумееце, ўсё ж таки гэтыя людзі, я думаю, што вы з імі сустракаліся, вы з імі гаварылі, вы ведаеце не горш за мяне, што яны знаходзяцца мала таго, што ў шоку, мала таго, што яны траўмаваныя псіхалагічна, то яны не ведаюць, як это тут працуе, якія ёсць варыянты, якія ёсць магчымасці. Гэта ўжо не без уліку таго, што ты увогуле у чужой краіне і ты не ведаеш, як тут працуе бюракратыя і якія тут тым больш разабрацца, які табе лепш варыянт падыходзіць, ГУМ, ВНЖ ці міжнародная абарона, ці яшчэ што-небудзь. Чалавек, якого кінулі за краты ў 20-м годзе, увогуле не ў тэме нават блізка быў гэтых усіх пытанняў. Ці ёсць магчымасці сёння не толькі рассяліць, не толькі пакарміць, не толькі там паказаць горад, але і вось такое суправаджэнне юрыдычна, не ведаю, як там яшчэ, якое яно, але поўнае суправаджэнне і такую дапамогу і падтрымку аказаць. Ёсць, безумоўна, і мы тыдзень таму назад, якраз таки, калі звольнілі, ці 2 ўжо тыдня, калі звольнілі людзей, дэпартавалі, мы сустракаліся з Воляй Зулінскай і ў Вільні, і ў Варшаве, з НДА, якія займаюцца такімі тэмамі. Пра то, што вы кажаце, это сістэма ментарства. Яна можа быць гучаць крыху незразумелай, але это тое, пра што вы кажаце, калі чалавек прыходзіць, бярэ за руку і кажа, трэба зрабіць тое, тое і тое. Калі мы, напрыклад, у Вільні сустракалі дэпартаваных людзей, я цалкам вас падтрымліваю. Людзі не ведаюць, як, напрыклад, тэлефанаваць, ці куды тэлефанаваць родным. І тут узнікаюць першапачатковыя патрэбы. Можна, это такая, ведаеце, зараз не то, што іранічна, але такі смех пра слёзы. Калі першы раз мы сустракалі іх у Літве, першае, што шматлікія людзі хацелі, это з'есці шакалад і выпіць кока-колы. А іншыя казалі, я хочу патэлефанаваць. І тут якраз такі мы сустракаліся за беларускімі НДА, якія могуць закупіць, напрыклад, тэлефоны. У некаторых няма адзення. Некаторыя не ведаюць, каму патэлефанаваць, трэба знайсці гэта ўсе нумары. І тут мы, безумоўна, работаем, умоўна, у Польшы працуем з Dissident Buy, за вельмі актыўнымі людзьмі, якія нам дапамагаюць таксама. Умоўна, з легалізацыяй ЦБС, які знаходзіцца ў Польшы. У Літве тут краіна для жыцця, конечно, знаходзіцца Тибайсол. І ўсе кантакты, калі звяртаюцца людзі, не то, што звяртаюцца людзі, безумоўна, ведаем кантакты, мы пішам ім і пытаемся чым дапамагчы. І кожнаму такому чалавеку прадстаўляецца ментар, які можа дапамагчы. Некаторыя людзі не могуць спаць, ім трэба медычная дапамога. Я больш чым упэўнены, што ні адзін чалавек не будзе кінуты сам-насам. І, конечно же, такая дапамога будзе аказвацца. І мінімальна, як мы зразумелі, напрыклад, пасля такой сустрэчы, і таксама з кансультацыяй з
З Олі Зулінскай чалавеку патрэбна як мінімум 3 месяца, каб прыйсці хоць крыху сябе і зразумець, дзе ён знаходзіцца і што ён будзе рабіць далей і што хоча быць рабіць далей. І першае пытанне, канешне, сем'і. І тут іншы накірунак мы пачынаем займацца, як дапамагчы ім візавымі ці яшчэ іншымі якімі-небудзь сродкамі, каб яны сустрэліся. І шмат яшчэ чаго. Пра здароўе я не буду зараз дакладна казаць, але там у некаторых, нават калі яны выглядаюць давольна у такім прыстойным стане, цяжкія праблемы. І тут, безумоўна, беларускія НДА, якія дапамагаюць і з аднаго боку, і мы з офісам з другого боку. Мне падаецца, што праца выглядае пасля 2 сустрэч. Это, вот, напрыклад, у Вільні было амаль 15 арганізацый, і ў Варшаве было 20-25. Ну вот амаль 40 арганізацый, якія займаюцца і пакрываюць амаль што ўсё, пра што вы кажаце. І ад транспарта, пасля якога могуць яны прыехаць, ну, напрыклад, калі разглядаем будучыню да Польшы ці іншых краін, да медыцынскай дапамогі. І тут вельмі важна казаць, што, напрыклад, не толькі НДА беларускія, якія ў Літве і Польшы знайшліся, але знайшліся і нямецкія, якія кажуць, што мы зможам аплаціць медыцынскую дапамогу. І все, што толькі можна знайсці, мы знаходзім, ці якраз такі, якія будзе гатэлі, якія трэба заняць. Да этого рыхтуемся. Карацей, комплексная работа ці праца, і змагаемся, як толькі можам, і мне падаецца, все павінна атрымацца. Вось вам каментарчык про супрацьлеглы бок. Дарья пишет: я смотрю Петрухина, особо никто там не помогает политзневоленным, и есть уже ролик, где политвязень хочет вернуться у РБ. Ну, я тут могу сказать, конечно, что тут я з усімі не гаварыў палітвязнямі, і у мяне, да прыкладу, ёсць палітвязні, з якімі я гаварыў, якія атрымлівалі і казалі, што такім клопатам ахінулі, што, можа быць, аж занадта. Безумоўна, ёсць тыя, хто хоча вярнуцца да хаты. І Ларыса Шчыракова казала, што яна хоча вярнуцца, і Зміцер Дашкевіч, і той же самы Владзімір Мацкевіч, і пераважная большасць таксама. Але ці вядома вам сапраўды пра такія выпадкі, калі чалавек, можа быць, не такі медыйны, не такі вядомы вось з гэтай групы, і вот апынуўся у такой сітуацыі, калі нікому не патрэбны? І зноў-такі кейс-бай-кейс, тому што мы размаўляем з імі, некаторыя кажуць: ну, Зміцер, давайте вернемся, может быть, з самого пачатку. Я не буду каментаваць Петрухіна, тому што, мне падаецца, это не патрэбна. А што касаецца, што тычыцца, што людзі жадаюць вярнуцца да Беларусі, так я таксама. Першым цягніком ці летаком, што это будзе, таксама жадаў бы вярнуцца да Беларусі. Мы жывем у іншых абставінах, на жаль. Калі трэба дапамагаць у такі момант, такі экстраны. У нашай гісторыі я не памятаю, калі это было, дзе амаль што мільён чалавек вымушана з'ехалі з краіны і зараз не ведаюць, калі вярнуцца ці вярнуцца ўвогуле. І некаторыя кажуць, што я хочу з'ехаць і вярнуцца ў Беларусь. Але зноў-такі мы разумеем, што чалавек зараз знаходзіцца у той кандыцыі, калі прымаць рашэнне яшчэ такі рана. І тут яму павінна аказвацца і псіхалагічная, і фізічная любая дапамога, каб ён крыху часу. Можа, ён сустрэнецца са сваімі роднымі і больш не захоча і ці перадумае, і ці пасля таго, што адбывалася ў Беларусі, якія катаванні там прайшоў. Таму што, напрыклад, апошні выпуск даволі цікавы выйшаў на жыццё Маліна з Міколай Дзядком, дзе ён распавядаў пра ўсе катаванні, і мне падаецца, ён толькі частку пра гэта распавядаў, што адбываецца там. Людзям трэба час, каб прыняць такое рашэнне. Мне падаецца, яшчэ пра гэта казаць рана. Але зноў-такі, мы, падаецца, все свабодныя людзі, і кожны будзе вырашаць у будучыні сам за сябе і вырашаць свой лёс. Пытанне просто вот як да юрыста, можа быць, але як да чалавека. Ваша пазіцыя. Вот мы з усёй павагай да байсола, да той дапамогі, таго ўсяго, што яны робяць. Вось гэта сітуацыя, калі быў аб'яўлены збор
111 тысяч евро собрали, люди задонатили на конкретно дапамогу вось конкретно гэтай группе палітвязняў, вызваленых і дэпартаваных з Беларусі. А Байсол зараз кажа: ну мы там планавалі, что 50 тысяч собрать, а собрали больш, але мы 50 тысяч як планавала раздадим людям, а астатнее мы откладем, каб вот было, ну так бы маюць, подушка бяспекі для под іншыя вызваленні наступныя. Наколькі это правильно? Потому что вельмі шмат каго абурыла. Выбачайце, мы таксама ад сям'і данацілі і данацілі на гэтых конкретных людзей. Чаму зараз мой донат будзе там некуда? Да, патрэбна, але я данаціў на гэтых людзей. Вельмі добрае цяжкае пытанне, мне падаецца яго лепей задаць да Байсола, і што яны адкажуць. З майго кропкі погляду, то, што робіць Байсол, это вялікія і найбольшыя малайцы, і іх праца. А з другого боку, мне таксама ўразіла, як і вас, што за колькі, за дзень, за два сабралі 100 тысяч еўра, так? І ну за суткі фактычна, да. Ну за суткі. І я таксама мы размаўлялі безумоўна в офісе з маёй камандай, наколькі это людзей натхнула, і таксама праснулася зноў вера ў беларусаў. Трэба звяртацца да Байсола, што яны скажуць. І я ваше асабістае меркаванне спытаўся. Я думаю заўсёды пра 1300 чалавек, якіх 1200 засталося. І што ім патрэбна будзе дапамога таксама, калі адбудзецца масавая дэпартацыя ў выпадку яшчэ іншым. І трэба якраз таки рыхтавацца. І тут я казаў пра Байсол, які ў сваёй праграме, наколькі разумею, пра 1000 еўра дае кожнаму. І далей мы размаўляем пра міжнародны гуманітарны фонд. Міжнародны гуманітарны фонд напоўніць, чым мы таксама працуем. І калі мы знойдзем умоўна на 1300 гэтых людзей всю дапамогу, то можа быць і як вы кажаце, гэтыя зборы усе цалкам павінны ісці да гэтых людзей. Зараз, на жаль, мы живем такі час, калі трэба падрыхтавацца да будучыні, і можа быць яны маюць рацыю. Я не ведаю насамрэч, як казаць. Мне падаецца, што Байсол павінны быў зрабіць якую-то мінімальную дапамогу, ён яе зрабіў, але вырашыў перастрахавацца на будучыню таксама. Вельмі цікавае пытанне, але за ўсёй павагай да Байсола лепей ім за гэта адказваць. Ну так, добра, як вы лічыце, калі вот вы ўзгадалі яшчэ 1300, а по вялікаму рахунку та іх-то яшчэ больш людзей, якіх вызвалення якіх трэба дамагацца, калі тыя людзі ізноўку будуць, скажем так, вы дэпартаваныя з Беларусі, ці справяцца беларускія НДА з тым, каб іх прыняць, забяспечыць неабходным, размясціць і гэтак далей. Я да чаго пытаю, таму што ёсць жа ўсё ж такі чырвоны крыж. І калі у пэўную краіну дэпартуюць і там з'явяцца там 200, 300, 500 чалавек, якім трэба гуманітарная дапамога, гэта фактычна гуманітарны, не катастрофа, крызіс у краіне, і не для Дэмсіла, для пэўнай краіны, для Літвы той же самы. Чаму той же самы чырвоны крыж не мог бы таксама дапамагчы краіне справіцца вось гэтай гуманітарным выклікам? Дмітрий, вельмі добрае пытанне, і мы уже размаўлялі таксама. Я зараз не буду распавядаць дэталі насамрэч, калі час прыйдзе, то абавязкова, можа, завітаю вас да эфіру. Мы размаўлялі з чырвоным крыжом і з прадстаўніцтвам, якое знаходзіцца ў Літве, і якое знаходзіцца ў Жэневе, і таксама распавядалі пра эту сітуацыю, што калі будуць 1300 ці больш людзей, это будзе вельмі складана. Што тычыцца дэмакратычных сілаў, безумоўна, мы павінны першыя рыхтавацца да гэтага. І я ведаю і частку сваёй працы я таксама рабіў для падрыхтоўкі, для плана БЦ, што будзе далей, і як мінімум драфтовой версіі уже ёсць, і як рыхтавацца. Што тычыцца ўсіх гэтых людзей прыняць, то, конечно, той досвед, які бачу я у Вільні і ў Варшаве, калі мы збіраліся з НДА, я ведаю і бачу вялікую матывацыю і актывізацыю, калі людзі складаюць спіскі не толькі пра шэлтараў, напрыклад, дзе самая звычайная справа, людзі прыязджаюць і жывуць, але і да родных, і да людзей, якія могуць прыняць гэтых людзей на тыдзень, два, на месяц, што такое. Мне падаецца, што
той узровень салідарнасці, а асабліва пасля 100 000 за дзень собраных еўра. Мне падаецца, што беларускае грамадства, якое жыве ў Еўропе, зможа гэта пераадолець. Гэта я не кажу, што будзе лёгка. Мне падаецца, што гэта будзе вельмі складана і трэба будзе усім мабілізавацца, хто палітычны, хто не палітычны, я не ведаю, хто якіх знаходзіцца партыях, і працаваць над гэтай тэмай. Але у мяне пачуццё веры да беларусаў і беларусак не пакідае. Падаецца, трэба рыхтавацца, і мы з свайго боку, я і моя каманда гэта робім уже зараз. Тут нам прадаслалі вельмі шмат пытанняў, звязаных у тым вот про тое, што мы з вами ўжо прагаварылі праз гэты дублінскі рэгламент і якія ўсё ж таки ёсць дамоўленасці, палітычныя рашэнні, палітычныя нібыта дамоўленасці. Вось я сказаў, Леонид, ужо ёсць, але все ўпіраецца ў юрыдычныя аспекты вырашэнні гэтых пытанняў, якіх пакуль яшчэ няма. Але ў працяг тут гэта, ну, фактычна, хто хоча, той паглядзе яшчэ атрымае адказ на папярэднія пытанні. Але ёсць такое пытанне: калі ўсё ж такі вось будзе прынята гэта і палітычнае, юрыдычнае рашэнне наконт гэтых вот палітвязняў, якія вывозяцца, дэпартуюцца апошнім часам, і яны будуць мець магчымасць паехаць і у абыход вот гэта дублінскага рэгламента ў іншыя краіны, пытаюцца, калі так, то што з тымі палітвязнямі, якіх сёння Польшча по Дубліну адсылае? Ну, то есть тыя палізняволеныя, якія раней прыехалі ўжо не по гэтаму трэку дамоўленасці варшаўска-мінскаму, а раней. Я ведаю, што у той же самай палітвязанкі, вось на мінулым эфіры Ганна Маціеўская нам рассказывала, што яна вядзе 5 справаў менавіта звязаных з дублінскім рэгламентам. Вот, і пытаюцца, ці можа быць так, што адным палітзняволеным дадуць права застацца там, ці паехаць і застацца ў Польшчы, а менш медыйным, медыяльных накіруюць у іншыя краіны Еўразвязу. Мне падаецца, тут трэба удакладніць, што калі это будзе на заканадаўчым узроўні, там не будзе імён. Напрыклад, Дмітра Лукашука ці Леоніда Марозава трэба адправіць у Літву, таму што вы знаходзіце у спісе ці медыйнае. Не, гэта будзе агульная норма, якая дазволіць. Асабліва трэба характарызаваць, што насамрэч гэты Дублін у сябе ўяўляе. Дублін — гэта працэс, дзе краіна бярэ на сябе адказнасць за ахову гэтага чалавека. І вось тут якраз таки мы змагаемся і палітычна, і юрыдычна, каб іншыя краіны змаглі умоўна забраць гэту адказнасць у Літвы ці ў іншых краін. І вось якраз таки будзе, мы спадзяемся, што будзе юрыдычны дакумент, дзе будзе прапісана, што такое можна зрабіць. І тады кожны з былых палітвязняў или людзей, якія рэпрэсаваны, змогуць звяртацца і з арганізацыямі лістамі, дзе не толькі дэмакратычныя сілы, але і праабаронцы могуць напісаць, што гэтаму чалавеку можна быць жыць там і там і там. І прайсці, на жаль, гэту юрыдычную працэдуру ў той краіне. Мы зараз толькі пра Польшу кажам, а таму можна яшчэ казаць і пра Нямецчыну, і пра Чэхію, і пра Іспанію, куды таксама людзі едуць і дзе зараз знаходзяцца. Гэта такое комплекснае, насамрэч, пытанне, і мы спрабуем таксама і тут Страсбургі зрабіць. І на ўзроўні ААН, калі я распавядаю, што гэта праблема існуе, і таксама рыхтую іх. Калі выйдзе 1300 чалавек, мы сустрэнемся з вялікай такім выклікам, дзе ў нас павінен быць адказ. Мы са свайго боку, свайго офісу Святланы Ціханаўскай, мы гэтыя прапановы, што трэба зрабіць, каб палепшыць, ужо адаслалі. Зараз ідзе такая праца. І я бы ні ў якім разе не стаў раздзяляць на былых палітвязняў, цяперашніх палітвязняў, якія знаходзяцца ў Беларусі, пра якіх мы, на жаль, не ведаем. Не, это пытанне, конечно, так не стаіць. Так, заканадаўчая норма, то бок Еўрапарламент гатовы змяняць дублінскі рэгламент. Не, ну я так, хоць і знаходіцца зараз Леонид у Еўрапарламенце, Радзе Еўропе дакладней, то это не значыць, што Рада Еўропы будзе змяняць, што ўсё ж такі ідуць звароты да заканадаўчых структураў мясцовых. Безумоўна, мясцовых. Як я казаў, што краіна павінна сказаць, што я хочу взять ахову над гэтым чалавек сабе.
за гэтым чалавекам сабе і забраць так званую ахову. Вось чым справа была ў Дубліне, каб людзі не ехалі толькі в эту краіну, якая ім вельмі падабаецца. І гэты закон насамрэч і працуе, ці рэгламент. Тут трэба на нацыянальным узроўні размаўляць з краінамі, што мы і робім якраз такі. А ёсць ужо нейкі водгук, ну там штосьці адказалі вам на дадзеным этапе? Я хочу провести прыклад, чаму задумаўся. З вынікаў, дзе мы маем такі ўжо прамежкавы вынік, я магу, напрыклад, сказаць пра беларусаў Грузіі. Такая тема вельмі актуальная, про якую мы размаўляем даволі часта. Зараз з польскім радам мы дамовіліся, што беларусы, якія рэпрэсаваныя ў Грузіі, у якіх скончыўся паспарт дзеяння, у якіх адмова па міжнароднай ахове ў Грузіі, яны могуць звяртацца да офіса, і мы разам з Белполам таксама працуем, каб ім далі магчымасць атрымаць візу і пераехаць Польшу. Як вы разумееце, это не таксама не проста вывесці ў людзей, якіх няма дакументаў з іншай краіны, не развяза, і папрасіць дапамогу. У нас некалькі кейсаў зараз вісіць, і польскі бок, з якім мы шчыльна працуем, кажуць, давайте далей прадаўжаць і спрабаваць дапамагчы гэтым людзям. А я нагадаю, што у Польшы ў Грузіі жыве больш 10 тысяч беларусаў, 12 600 па апошняй статыстыкі, якую мы бачым. Это таксама вынік. І мы не можам, на жаль, прыйсці ў одно месца у польскім урадзе ці ў літоўскім і казаць, давайте это зробім ці ўсім дэпутатам адразу. Кожнае пытанне займаецца асобны чалавек. І наша задача, як я казаў, падаць рэкамендацыі. Што б мы ў ідэальнай версіі жадалі. Некаторыя рэкамендацыі, я ўжо вам сёння ў эфіры казаў, мы перадалі літоўскаму боку, сказалі, калі магчыма. І, безумоўна, кожны раз ім дзякуем, таму што яны робяць неверагодную працу і дапамагаюць з дакументамі людзьмі. Але кожны раз, это такая задача для мяне таксама асабістая, дапамагчы як можна больш. Такіх краін шмат, мы перадаем як толькі можам, і што можам рабіць. Некаторыя рэчы робім публічнымі, некаторыя не. Ідзе праца, ідзе безумоўна. І наша з вами ўзгадка Байсола, яна спарадзіла тое пытанне, якое, можа быть, мы не хацелі з вами абмяркоўваць, але яно ёсць. У Байсоле быў вялікі антыхарасмантавы скандал. Што думае на гэты конт госць, і ці ёсць антыхарасмантавая палітыка у Дэмсіл і ў тым ліку у офісе Светланы Ціхановскай? Я, на жаль, не буду каментировать кейс Андрея Стрижака. Мне падаецца, это не вельмі моя справа, у меня есть моё асабістае меркаванне, і я, калі дазвольце, яго заставлю пры сабе. Што тычыцца антыхарасменту, антыдыскрымінацыйнай палітыкі, я ў самым пачатку эфіра таксама казаў, што ёсць этычная камісія таксама ў офісе, куды можуць звярнуцца людзі і казаць, што, напрыклад, тыя супрацоўнікі парушылі гэты кодекс, ці запытацца, ці не парушылі гэты кодекс публічнай сферы таксама. І, безумоўна, я зараз, напрыклад, знаходжуся ў Страсбурге роўна па гэтай тэматыцы, дзе праходзіць семінар з усімі і большай часткай беларускіх праваабаронцаў, якія выбудоўвалі для Новой Беларусі вот эту антыдыскрымінацыйную палітыку. Я не буду казаць пра ўсе Дэмсілы, таму што я просто не ведаю. Я буду казаць у месцы, дзе я працую ў офісе Ціхановскай, і яна ёсць. Яна якраз таки супадае з еўрапейскімі стандартамі, і мы, безумоўна, кіруемся ёсць. І таксама гендерная частка, пра якую мы размаўлялі некалькі разоў, напрыклад, у праграме «Звычайная раніца» з Марынай Ментасовой. І, безумоўна, все это ўключана, што тычыцца офіса. За все астатнія я не скажу, лепей пытаецца спытаць у людзей, якія там працуе. Ну і давайте, спадар Леонид, на завяршэнне ўсё ж таки закранем пытанне люстрацыі, вось гэта, умоўна кажучы, законопроекта, там, скажем так ужо. І як толькі ён з'явіўся, адразу пачаліся такія гучаць галасы, якія кажуць, ці своечасова гэта. Зараз вось тыя чыноўнікі, якія, можа, нават вагаюцца, там, на чый бок стаць, і ім кажуць, да вы ўсе пойдзеце пад люстрацыю, вас чакае, калі не турма, то страта працы, і гэтак далей, гэтак далей. І кажуць, дык хто ж гэта захоча? Нават калі ён можа быць па выніку і застанецца нават на тым же самым месцы працаваць, але праходзіць праз усе гэтыя працэдуры, люстрацыйныя, а там яшчэ, як там напісаў, самадавальнасць
данос яшчэ трэба на сябе напісаць ввогуле как бы кому это трэба як вы на свой бок людзей перацягнеце такімі ініцыятывамі что вы скажете в адказ Вельмі добрае пытанне і мне падаецца сама данос про які вы кажаце это ну калі можна называть их экспертамі некаторыя былі ў вашым эфіры якія любяць гэта слово ўжываць мне падаецца это правакацыйна і яны адразу разумеюць да чаго вядуць калі адчыніць гэты документ ні пра які самаданос нету і не ані слова там ёсць пра самадэкларацыю і безумоўна там есть досвед у той самой Польшы А калі зараз паглядзець хто з'яўляецца прэзідэнтам Польшы і дзе ён працаваў і якая практыка была то яна показывае свой поспех насамрэч что тычыцца своечасова не своечасова мы его не толькі учора пачалі рабіць гэта была праца амаль што паўгады і дагэтуль і у групе в экспертнай мне падаецца у вольнай Беларусі я смогу апублічыць гэты ліст усіх удзельнікаў или удзельніц там больш за 20-30 чалавек усе праабаронцы якія вы толькі можете ведаць праабарончай арганізацыі і таксама НДА і палітыкі что тычыцца захочуць не захочуць умоўныя людзі які знаходзяцца зараз у ўладзе пайсці мы напрыклад атрымоўвалі некалькі сігналаў знутры Беларусі людзям што ад людзей якія кажуць што напрыклад нам мы разумеем што павінна быць ілюстрацыя і нам гэты варыянт падыходзіць насамрэч канцэпцыю ілюстрацыі якую мы зараз распрацоўвалі яна мае мне падаецца мінімальны ўзровень памоцы потому что мы разумелі что нам будучи Беларусі трэба будзе жыць з гэтымі людзьмі і караць усіх якія зараз знаходзяцца немагчыма гэта безумоўна не тычыцца людзей якія адказныя па крымінальнай адказнасці безумоўна гэты людзі будуць ісці праз суд не праз ілюстрацыю але мы кажам калі вы жадаеце застацца то вы павінны зрабіць это запісаць самадэкларацыю і вы можете застацца на гэтых пасадах калі яны вышэйшага ўзроўню напрыклад дэканы ці рэктары універсітэту тут мне асабіста не зразумела на якіх паставах яны будуць знаходзіцца і што яны будуць распавядаць у Новай Беларусі чалавек які звольніў мяне ў 2007 годзе з універсітэта ў МІЦО у мінскі пра што ён будзе распавядаць студэнтам у Новай Беларусі і мы атрымалі насамрэч сігналы не толькі з дзяржаўных условно з Менску але і з рэгіёнаў дзе людзі казалі што мы нічого не рабілі мы жадаем застацца у Беларусі жыць мы не жадаем бегчу напрыклад Расію ці ўсё іншае месцы нам гэты варыянт падходзіць хто адказны за крымінальную адказнасць хай адказваюць і гэты этап мне падаецца якраз таки безумоўна Беларусь павінна прайсці і той варыянт які мы распрацавалі мне падаецца самы аб'ектыўны для Новай Беларусі і гэта комплексная праца безумоўна пару год таму назад моя калежанка Крысціна Рыхтер рабіла якраз такі документ по рэабілітацыі по кампенсацыі ахвярам рэжыму это не толькі адзін документ які стаіць асобна комплексная праца я продолжу у сваю чаргу з ілюстрацыі і наступным разам мне падаецца будзем размаўляць пра міліцыю і сілавыя органы што самі таксама зарабіць напрыклад можна што заўгодна казаць але мне падаецца што жыць у Новай Беларусі з губазікам немагчыма ні па якім стандартам ні па крымінальным ні па маральным ці чым іншым калі людзі робяць то што яны робяць зараз і мы конечно даем такую альтэрнатыву і мне падаецца што дакумент атрымаўся довольно добры что тычыцца каментарыю я кожны раз на кожнай пляцоўкі мерапрыемстве таксама на канферэнцыі Новай Беларусі казаў калі у вас ёсць заўвагі каляска дашліце вельмі цікава больш за ўсё каментарыяў заўваг была ад былых чальцоў парламента Верховнай Рады Верховного Совета і Рады Беларускай і яны казалі што тут згодзін тут не згодзін это былі канструктыўныя прапановы что тычыцца спрэчак Фейсбуку но я заставлю іх Фейсбуку тому что некаторым часам мне не хапае часу чытаць меркаванне экспертаў і экспертак з вялікай павагай Дякую вялікі на жаль трэба развітвацца хоць ёсць яшчэ тэмы якія мы не закранули але я думаю что не апошні раз сустракаемся у нас у эфіры праз пэўны час я ізноўку пагрукаюся запрашу і мы яшчэ абмяркуем ўсё что набалелае і актуальнае Дякую вялікі я нагадаю что у нас у эфіры быў дараца Светланы Тихановскай у юрыдычных пытаннях Леонид Морозов слухайте Еврорадио подписывайтесь на наш YouTube канал ставьте свои падабайки натискайте
натыкайте на звоночек, расширвайте, калі для вас гэта бяспечна. Ну і задавайте свае пытанні і нам, і калі ласка у офіс Светланы Тихановскай для Леоніда Морозова, калі ёсць такая магчымасць. Дзякуй вялікі яшчэ раз, Леонид, до сустрэчы, жыве Беларусь. Дякую. Жыве Беларусь.